Прыйдзе час, адгрукаюць гарматы, змоўкнуць стрэлы, знікнуць хмары дыму. Сабяромся мы да роднай хаты і спытаю ў кожнага, радзіма: па якіх шляхах дамоў вярнуўся? Чым памог ты маці Беларусі? На шырокі выйшаўшы гасцінец, знімеш шапку пыльны пехацінец. Я люблю цябе душой гарачай, да цябе сляды крывёй я значыў. На лугі густыя, на мурохі пусціць коннік друга варанога, уздыхне, забыўшыся на змору, ды гукне ў шырокія прасторы: «Я скакаў да вас, ляцеў стралою, чарапы паганцаў пада мною». І танкіст, прыпаўшы да крыніцы, каб вады жывучае напіцца, скажа: «Я прарваўся з боем, толькі тут я смагу супакою». Да аблоку узняўшыся высока, памахае крыллем горда сокал: «Добра мне пад небам сінім нашым, каршуновы хмары разагнаўшы». І ў мяне спытаюцца, вядома: «З чым жа ты вярнуўся, сын, дадому?» Гляну я адкрыта маці ў вочы: я не спаў ні днём, ні цёмнай ноччу, сэрцам і душою быў з табою. Я прыйшоў са срэбнай галавою. Калі чуў я гоман твой балесны, плакала засмучаная песня, узнікала над франтамі бура, узлятала песня, як віхура, і чужынца ў гарадах і сёлах навылёт, як штык, яна калола. Беларусь, радзіма, край наш родны, чуеш кліч ты радасны, паходны? Хутка будзе знішчана навала, нездарма сыноў ты гадавала.